Самая галоўная дапамога дзікім жывёлам прыходзіць ад чалавека. Сёння ўсе лясныя гаспадаркі Брестской области маюць подкормовые базы. Согласно правил охоты пункта 30, то есть все охотпользователи, они обязаны проводить мероприятия по биотехнии для сохранения, увеличения численности диких животных. Все охотхозяйство, как и лесоохотничье хозяйство, так получается и Белорусское общество охотников и рыболовов, они занимаются подкормкой диких животных. У паляўнічай гаспадарцы Каменецкага района разумеюць, для таго, каб у лясах вадзіўся звер, неабходна 3 фактары: зімовая падкормка, кантроль тэрыторыі ад браканьераў і забарона на правядзенне масавага палявання. Агульная плошча угоддзяў Каменецкай паляўнічай гаспадаркі больш за 88 тысяч гектараў, з іх амаль 15,5 тысяч лясныя. Лес у нас, получается, по району разбросан мелкими частями. Вот здесь, на данной территории, здесь порядка 500 гектаров леса. Данный участок леса закрыт под зону преимущественного ведения охотничьего хозяйства на копытных. И мы здесь занимаемся непосредственно разведением косули, оленя, ну, соответственно, лося. 4 гады таму, кажуць спецыялісты, на гэтым участку лесу жыў у асноўным пушны звер. Але сёння гэтай плошчы адышлі пад заказнікі, і колькасць дзікіх жывёл павялічылася ў разы. Прыблізна тут жыве парадку 40 касуль, 10-12 аленяў і 5-6 ласёў. Добрая дапамога для паляўнічых гаспадарак – вось такія палі. Было убрано осенью кукурузное поле. Его по просьбе оставили для того, чтобы животные могли подобрать початки, которые остались после уборки. В данном случае вот прошлой ночью выходили олени, примерно 5-6 голов. Але асноўны клопат спецыялістаў паляўнічай гаспадаркі ў суровыя зімовыя дні – падкормка жывёл на спецыяльных пляцоўках. Мы каждый год выделяем достаточное количество денежных средств для подкормки. В 2018 году только заготовили 8 тонн зерноотходов кукурузы, сразу же их как бы на подкормочной площадке вывезли. Плюс полтонны сена сами заготовили. Ось такія бурты з ласункамі для дзікіх жывёл закладзены непасрэдна ў полі. Дарэчы, ежу для лясных насельнікаў ёсць магчымасць складаць вось у такім спецыяльным біятэхнічным збудаванні. Это вышка стационарная, которая предназначена для учета численности животных, для наблюдения и, соответственно, для отстрела. Падлікам жывёл у паляўнічай гаспадарцы Каменецкага района зоймуцца пазней, але тут упэўнены, звярам нават зімой вельмі комфортна ў гэтых лясах. Людзі імкнуцца зрабіць усё магчымае. Тетяна Колокольцева, Василь Полховский, телерадиокомпания «Брест».